Ну, мы усе выдатна памятаем гэты культавы момант з фільма «Матріца». Там же прапануецца такі класічны бінарны выбар – чырвоная таблетка або сіняя. Ага, ілюзія ці такая суровая імкненная правда. Дакладна. Это такі ідэальны драматычны прыём, так? Ты робіш выбар, і рэальна сламаецца ў адну секунду, адкрываючы, насколькі глыбокая гэта трусіная нара. Менавіта так. І ведаеце, гэта вельмі камфортны для нашага ўспрымання канцэпт. Вынік надыходзіць адразу. Бац, і ты прасветлены. Бац, і ты бачыш праўду. Але што, калі ўявіць, што існуе трэцяя таблетка? Ну, назовем яе зелёная таблетка. Яна не дае ніякага імгненнага вау-эфекту. О, так. Гэта хутчэй працэс. Вось-вось. Яе нельга проста прыглынуць, каб адразу ўсё зразумець. Яе трэба як бы прымаць пастаянна, кожны дзень праз вельмі строга дазованае інтэлектуальнае асэнсаванне. Гэта не выбух у свядомасці, а, скажем так, павольная, метадычная дэтаксікацыя таго, як мы ўвогуле ўспрымаем рэальнасць. І менавіта гэтаму прысвечана наша сённяшняе глыбокае даследаванне. Тэма сёння сапраўды незвычайная. Так, перед нами даволі аб'ёмны стос матэрыялаў, гэта нататкі, артыкулы і вытрымкі з вельмі неардынарнай філасофскай працы пад назвай «Маханео-2» – глубінны філасофскі аналіз сістэмы дасканалага светаўладкавання. І гэта маштабны тэкст, я б нават сказала месцамі перагружаны. Наша мета сёння прадрацца праз гэтую даволі складаную тэрміналогію аўтароў і разабраць вось гэтую самую метапраграму дэтаксікацыі. Ага. Зразумець, чаму увогуле здаецца, што свет вакол нас зламаны, чаму ўсе адчуваюць такі стрэс, і галоўнае, як сістэма Маханео прапануе гэта выправіць. Добра, давайте раскладзём гэта па палічках. Калі мы глядзім на гэтыя крыніцы ўпершыню, з чаго ввогуле пачынаецца ўся гэтая філасофія? Які там падморак? Ну, калі абагульніць, то ўвесь гэты масіў абапіраецца на 3 фундаментальныя ідэі. Першае – гэта дыхатамія свабоды і несвабоды. Прычым, што цікава, гаворка ідзе зусім не пра палітыку ці грамадства. А пра што тады? Гэта пра тое, насколькі чалавек свабодны ад сваіх власных таксычных думак і рэакцый. Другая ідэя – гэта выразная мяжа паміж тварцом як першакрыніцай ідэі і багамі. У гэтай парадыгме багі – гэта, проста адміністратары. Тыпу менеджера сярэдняга звяна. Дакладна, такія выканаўцы на месцах. І трэцяя ідэя, бадай што самая незвычайная для філасофскага трактата, гэта сацыяльная мадэль капіталістычнага камунізму, дзе этыка цалком падпарадкоўвае сабе эканоміку. Звучыць як вельмі амбіцыйная заяўка, але слухайце, каб зразумець, навошта ўвогуле патрэбна нейкая ментальная дэтаксікацыя, нам давядзецца пачаць з самага правакацыйнага пастулата гэтай працы. Вы пра ідэальнасць свету. Так. Аўтары Махаўня прама сцвярджаюць, што сусвет ужо з'яўляецца абсалютна дасканалым. Вось прама цяпер. З усімі яго войнамі, хваробамі і несправедлівасцю. Я калі гэта чытаў, думаў, як это ўвогуле магчыма прыняць? Это ж супярэчы усяму вопыту. Гэта сапраўды выклікае моцны ўнутраны супроціў. Але што тут асабліва захапляе, дык гэта механіка таго, як яны тлумачаць гэты парадокс. Глядзіце, яны прапануюць падзяліць паняцце. Так. Ёсць ідэальная задума тварца. Гэта прастора абсалютнай свабоды і патэнцыялу. А ёсць рэалізацыя гэтай задумы ў свеце людзей. Калі абсалютная свабода даецца, не ідэальным істотам, яны непазбежна пачынаюць ствараць хаос. Энтрапія, пакуты – гэта не хібы самога сусвету. Гэта прамы вынік таго, як выкарыстоўваецца свабода. Ага, то бок праблема ў карыстаўніках. Менавіта. І вось тут уключаецца тое, што яны называюць кармай. У сістэме Маханео карма – гэта не нейкі касмічны суддзя з дубцом, які карае за грахі. А што гэта? Гэта проста механізм палявой самарэгуляцыі. О, гэта цікава. То бок гэта як імунная сістэма, так? Дакладна. Калі ў арганізме з'яўляецца дэструктыўная клетка, імунітэт яе ізалюе або знішчае, каб выратаваць цела. Сусвет робіць тое ж самае, калі ствараецца занадта шмат таксічнасці, ён проста абараняе сваю цэласнасць. Слухайце, мне падчас чытання прыйшла ў галаву такая аналогія. Уявіце сабе геніяльнага праграміста, які стварыў бездакорную сацыяльную сетку, ідэальны код, справядлівыя алгарытмы, увогуле ніякіх тэхнічных памылак. Так, утапічная карціна. Ага.
А потым туды прыходзяць мільёны карыстальнікаў і праз сваю свабоду волі пачынаюць пісаць абразы, пладзіць фэйкі, знішчыць адзін аднаго маральна. І сетка ператвараецца ў таксічнае балота. Ці вінаваты ў гэтым праграміст? Не, архітэктура ж дасканалая. Хаос ствараюць самі людзі. Ведаеце, гэта бліскучае параўнанне, таму што яно вельмі дакладна перадае сутнасць таго, як крыніца інтэрпрэтуе класічнае вучэнне Буды. Там быў кавалак пра Буду Гаўтаму, так? Так. Згодна з матэрыяламі Маха Нео, калі Буда дасягнуў прасвятлення, ён убачыў нешта вельмі канкрэтнае. Ён зразумеў, што першапрычынай усіх пакут з'яўляецца не нейкае абстрактнае жаданне, як звычайна кажуць, а цалком свядомы, хоць і схаваны, намер пакутаваць. Намер пакутаваць. Сер'ёзна. Так, людзі нібыта добраахвотна трымаюцца за свае крыўды, за сваю злосць, бо гэта дае ім ілюзію значнасці. Яны і ёсць тыя самыя таксічныя карыстальнікі ў вашай ідэальнай сеці. Добра, але калі архітэктура свету дасканалая, чаму тады мы всі жывём з нейкім адчуццём, што нешта татальна паламалася? Адкуль гэтае, глобальнае расчараванне бярэцца? Крыніца ж дае гэтаму стану вельмі спецыфічны дыягназ. Дае. Яны выкарыстоўваюць такі правакацыйны тэрмін «вульгарны сатанізм». І тут трэба адразу зняць усе асацыяцыі з галівудскімі фільмамі ці нейкімі там містычнымі культамі. Так, ніхто не бегае з чорнымі свечкамі. Менавіта. Слово «вульгарны» тут ужываецца ў сваім першапачатковым, лацінскім значэнні «вульгаріс», то бок народны, масавы. Гэта такая масавая паталогія свядомасці. Глыбокая інстынктыўная упэўненасць чалавека у тым, што сусвет вакол яго – это памылка, што все уладкована неправільна і несправедліва. Якія сімптомы ў этой паталогіі, як яна праяўляецца ў шчадзённасці? Іх два асноўныя. Першае – гэта агрэсіўная рэактыўнасць, калі ўспыхваеш злосцю на любую дробязь, затор на дарозе, дрэннае надвор'е, неасторожнае слово. Это класіка. Ага. А другі сімптом яны называюць метафізічнай апатіяй. Гэта такі глыбокі, паралізуючы стан уныння, калі чалавек губіць всялякую волю да стварэння, бо проста не бачыць сэнсу нешта рабіць у гэтым зламаным свеце. Што цікава, дарэчы, аўтары адзначаюць, што інтэлектуальны атэізм на пэўным этапе – гэта вельмі карысная рэч. Пачакайце, атэізм карысны у такім метафізічным тэксце? Так, гэта свайго роду ахоўны скафандр. Лепш не верыць у Бога увогуле, чым верыць і пастаянна прад'яўляць яму прэтэнзіі за тое, што свет не адпавядае тваім чаканням. Слухайце, гэта геніяльна. То бок атэізм ратуе ад таго, каб не стаць вось гэтым таксічным карыстальнікам, які праклінае праграміста. Дакладна. Але далей у крыніцы ідзе тое, што прымусіла мне проста спыніцца і перачытаць некалькі разоў. Гэтая ілюзія зламанага свету спараджае так званую антылогіку. О, так, выдатны раздзел. Гэта такі сістэмны збой у нашым мысленні, які прымушае ствараць правіла, што трошкі павялічваюць хаос. У тэксце ёсць 3 вельмі розныя прыклады. Давайте пачнем з фізікі, бо гэта крыху выносіць мозг. Звычайна мы вучым у школе, што хуткасць святла – гэта канстанта. Што не так з гэтым з пункту гледжання антылогікі? Аўтары прапануюць змяніць саму парадыгму вымірання. Глядзіце, мы прывыклі ўспрымаць святло лінейна, як прамень, які ляціць з кропкі А ў кропку Б. Але калі разглядаць распаўсюджванне святла ад крыніцы як аб'ёмны фронт, уявіце сабе сферу, якая пастаянна пашыраецца, як колы на вадзе адкінутага каменя. Ага, а аб'ёмная сфера? То плошча кожнай наступнай сферы становіцца значна большай за папярэднюю. Калі выміраць менавіта гэты аб'ёмны ахоп, то атрымліваецца, што святло запаўняе прастору з паскарэннем. Это прыклад таго, як наша плоскае мысленне хавае рэальную шматмерную карціну сусвету. Добра, гэта фізіка, гэта звучыць даволі абстрактна. Але другі прыклад – это футбол, сучаснае правіла афсайда. Я чытаў гэта і думаў, божа, нарэшце хтосьці Зак гэта сказаў у філасофскім трактаце. Крыніца ж сцвярджае, што цяперашняе правіла робіць гульню абсалютна штучнай. І антылогічнай. Так, таму што зараз гульца могуць аштрафаваць за міліметровы заступ, нават калі ён увогуле не ўдзельнічаў у эпізодзе актыўна. Проста стаяў не там. Вось-вось. Аўтары разважаюць так. Калі кіравацца чыстай логікай і этыкай гульні, караць трэба было б выключна за пасіўны афсайд. І менавіта ў той момент, калі каманда губляе мяч. То бок, калі ты стаіш на чужой палове поля і не дапамагаеш абароне ў момент страты, вось тады гэта тваё парушэнне. Менавіта.
Цяперашняя ж сістэма, паводле аўтараў, проста разбурае саму стратэгічную прыгажосць і дынаміку спорту. Яна ператварае яго ў бюракратыю. Гэта як караць за магчымасць парушэння, а не за само парушэнне. А трэці прыклад антилогікі, ён увогуле б'е пад дых. Гэта сістэма сярэдняй адукацыі. Аўтары апісваюць яе літаральна як апарат метафізічнай кастрацыі. Вельмі жорсткі тэрмін, я згодна. Жорсткі так. Але калі разапрэць іх логіку, яны кажуць, што дзіця нараджаецца як даследчык, з такой, ведаеце, велізарнай натуральнай цікавасцю. А школа метадычна, год за годам гэту цікавасць знішчае, прымушаючы выконваць стандартызованую, пазбаўленную сэнсу працу. І гэта ж не проста крытыка сістэмы ацэнак, правда? Тут всё значна глыбей. Гэта быццам з дзікага, такога дапытлівага ваўчаніцці робяць зручнага, паслухмянага сабаку для заапарка. Добра сказана. Дзіця вучыцца не спазнаваць дасканалы свет, а, скажам так, падпарадкоўвацца антылогіцы, імітаваць зацікаўленасць. У выніку на выхадзе атрымліваецца дарослы чалавек, які згубіў свой творчы патэнцыял. Ён ператвараецца ў лёгка кіраваны сацыяльны баласт, схільны да той самай метафізічнай апатіі, пра якую мы казалі. І вось тут, паводле Маханеў, пачынаюцца самыя сур'ёзныя праблемы. Таму што эта апатія, гэта агрэсія і антылогіка, яны не проста робяць людзей сумнымі або неэфектыўнымі. Яны робяць людзей літаральна ежай. І тут аўтары звяртаюцца да вельмі нечаканай крыніцы, да ідзей Карласа Кастанеды. О, гэта, бадай, самая містычная частка аналізу. Яны бяруць канцэпцыю Кастанеды пра тое, што чалавек – это не проста фізічнае цела, а такі энергетычны кокан, які выпраменьвае свяцільнасць. Так, так. І ў дзіцяці гэты кокан яркі і поўны, але большасць дарослых, якія прайшлі праз вось гэтыя млыны соцыуму і школы, ператвараюцца ў, цытую, энергетычных інвалідаў, іх свяцільнасць з'ядаюць лятуны. Лятуны. Гучыць крыху марозна. Гэта такія энергетычныя паразыты, іх можна параўнаць з дэмантарамі з казкі пра Гары Поттера. І сілкуюцца яны не нашым целам, а менавіта негатыўнымі эмоцыямі, эгацэнтрызмам, злосцю, страхам, агрэсіяй. То бок кожны раз, калі чалавек злоіцца на неідэальнасць свету, ён літаральна накрывае для іх стол. Пачакайце, то бок кожны раз, калі я, крычу на іншага кіроўца ў заторы, я літаральна аддаю сваю жыццёвую энергію нейкім паразытам. Згодна з тэкстам абсалютна так. Гэта ж удасна. Як тады стаць неядомым для іх? Як абараніць гэты свой кокан? Алгарытм абароны даволі дакладны і складаецца з 3 крокаў. Першы – гэта практыка прыпынку ўнутранага дыялогу. Ох, гэта складна. Вельмі. Трэба выключыць тую бесканцовную трывожную балбатню ў галаве, якая ўвесь час ацэньвае, асуджае і скаржыцца. Другі крок – поўная адмова ад рэактыўнай агрэсіі. А трэці – гэта настройка на так званую чалавечую матрыцу. І тут важна зразумець адразненне ад самога Кастанеды. А ў чым розніца? Калі ў яго магі-ведушчыя стараліся адкінуць чалавечую прыроду дзеля нейкай абстрактнай свабоды, то ў Маханео не. Чалавечая матрыца – гэта не пастка. Гэта Божы штамп, адбітак Хрыста. Настройваючыся на яго, чалавек пачынае вібраваць на частаце Тварца, а не на частаце жывёльнага страху і выжывання. На гэтай частаце паразыты проста не могуць ім харчавацца. Ён становіцца небачным для іх. Гучыць крута. І вось, каб утрымліваць гэтую чыстоту, аўтары прапануюць практычны інструмент, такі чэк-ліст, які яны называюць дыялогам перфекта. Я калі яго ўбачыў, шчыра кажучы, падумаў, што это проста немагчыма выканаць. Чаму? Слухайце, там написано. Вы павінны прачынацца ў стане фундаментальнага камфорту, выконваць свае штодзённыя абавязкі ідэальна, падтрымліваць поўную адсутнасць агрэсіі на працягу дня і засыпаць з абсалютным даверам да планетарнага логаса. Як это працуе на практыцы? Як прачнуцца ў фундаментальным камфорце, калі ў цябе звініць будильнік о 6 раніцы, за вакном лее дождж, а наперадзе складны панядзелак? Я вас разумею, але тут важна не блытаць фундаментальны камфорт з фізычнай раскошай ці адсутнасцю праблем. Гэта не пра мягкі ложак. А пра што? Фундаментальны камфорт – гэта ўнутраная аксіома. Я знаходжуся ў дасканалым сусвеце. Усё, што адбудзецца сёння, гэта частка ідэальнага працэсу майго навучання.
Калі вы прачынаецеся з гэтай думкай, ваш будильнік і дождж – гэта проста умовы задачі, а не нагоды для агрэсіі. Так, звучит логично, але ж мы ж жывыя людзі, мы ўсе зрываемся. Што адбываецца, калі, не атрымліваецца? Калі не вытрымліваеш гэты ўравень перфекта, пачынаеш злавацца і выкідваеш гэту таксычную энергію вонкі. Калі мы становімся ежай, груба кажучы. Вось калі чалавек зрываецца і не здольны сам спрыніць сваю дэструктыўнасць, у справу ўступае тая самая карма, пра якую мы гаварылі на пачатку. І удар бярэ на сабе фізычнае цела. Маханеў тут вельмі шчыльна абапіраецца на сістэму кармічнай дыягностыкі Сергея Лазарова. Ага, хваробы як следства. Менавіта. Хвароба разглядаецца не як біялагічная выпадковасць і пакаранне. Гэта як электрычны засцерагальнік у дома. Калі напружэнне ў сетцы зашкальвае і пагражае спаліць увесь дом, засцерагальнік перагарае і адключае ток. Хвароба – гэта такі ж прымусовы прыпынак таксычнай энергетыкі. Яе мэта – выратаваць душу, нават калі для гэтага давядзецца пашкодзіць цела. То бок, калі чалавек жыве ў пастаяннаму нынні, у той самай метафізічнай апатіі, што ён атрымлівае? Якія хваробы? Згодна з гэтай дыягностыкай, доўгае ўнынне і нежаданне жыць трансфармуецца ў хранічныя павольныя хваробы. Яны паступова забіраюць сілы, каб чалавек проста не мог шкодзіць прасторы сваей апатіяй. А вось вострыя станы, раптоўныя траўмы, перамомы. Гэта ўжо іншае. Так, гэта рэакцыя сістэмы на магутны імгненны выкід агрэсіі ў бок навакольнага свету. Свет літаральна адпраўляе чалавека на бальнічны ложак, каб спыніць распаўсюджванне яго хаосу. Таму крыніца фармулюе залатое правіла прыстойнага чалавека. Якое? Любую сваю агрэсію, якую ты не змог стрымаць, накіроўвае выключна на ўласнае самаўдасканаленне, а не на тварца ці іншых людзей. Моцна сказана. Але вось тут я павінен вас крыху спыніць і перайсці да тэмы, якая, мабуць, у многіх выключыць больш за ўсё пытанняў. Мы ўжо згадвалі чалавечую матрыцу і планетарны логас, пад якім маецца на ўвазе Хрыстос. Так, вельмі важны момант. Але тое, як аўтары працы апісваюць гэту гістарычную фігуру, скажу шчыра, гэта вельмі радыкальная заява для большасці людзей. Тэкст сцвярджае, што Хрыстос – гэта рэальны візантійскі імператар 12 стагоддзя Андронік Камнін. Як яны ўвогуле да гэтага прыходзяць? Як філасофія пра карму раптам ператвараецца ў, альтэрнатыўную гісторыю? Гэта сапраўдны момант, дзе філасофія цесна пераплятаецца з альтэрнатыўнай гістарыяграфіяй. Трэба разумець, што аўтары Маханео інтэгруюць у сваю сістэму ідэі так званай новай храналогіі. Гэта тая самая маштабная тэорыя, якая пераглядае даты. Так, вельмі спрэчная тэорія, якая пераглядае даты і падзеі сусветнай гісторыі. У іх парадыгме Андронік Камнін і ясць гістарычны прататып Хрыста. І яны апісваюць яго як рэальнага кіраўніка імперіі, які пачаў беспрэцэдэнтна жорсткую барацьбу з карупцыяй і крывадушнасцю эліт тага часу. А дэталі яго пахаджэння? Там жа яшчэ згадваецца, што яго маці Марыя была славянкай ці сарматкай, і аўтары нават даюць этымалогію слову «сармат» як «цар-маці». Так, яны выкарыстоўваюць гэтую лінгвістычную прывязку, как абгрунтаваць яго пахаджэнне і яго легітымнасць як такога глобальнага рэфарматара. Але ведаеце, самае цікавае для нашага даследавання – гэта не столькі яго зямная біяграфія ў гэтай версіі, колькі яго метафізычная місія. Навошта спатрэбіўся гэты прыход логаса? Вось, паводле Аўдан, з'яўлення Хрыста, сістэма пасмяротнага існавання душаў была дысфункцыянальнай. Душы, якія былі абцяжараныя кармай і негатывам, проста захрасала ў ніжніх цяжкіх пластах, і розныя дэманічныя сутнасці фактычна блакавала ім шлях да ачышчэння. То бок там на тым свеце таксама быў затор. Фактычна так. І місія Хрыста ў гэтай парадыгме – гэта стварэнне чысцяца. Ён, як такі глобальны архітэктар, працягнуў новы тунэль, стварыў законны механізм, які гарантаваў, што любая душа атрымае магчымасць адпрацоўваць сваю карму і падняцца вышэй, не застаючыся ў палоне гэтых дэманаў. Слухайте, незалежна ад таго, насколькі мы гатовы прыняць такую альтэрнатыўную гісторыю, а это, вядома, гучыць як сюжэт для маштабнага гістарычнага дэтэктыва, нельга не адзначыць, насколькі віртуозна аўтары сплятаюць гэта са сваёй метафізікай кармы. Яны выбудавалі вельмі цельную карціну. Згодна, канструкцыя вельмі маналітная. Але давайте вернемся з непрясаж на землю. Калі мы маем дасканалы свет, мы маем інструменты абароны ад паразітаў
І карму, як такі застерагальнік. Як тады, паводле аўтараў, павінна выглядаць ідэальнае грамадства? І вось тут мы падходзім да таго самага трэцяга слупа сістэмы да мадэлі капіталістычнага камунізму. Звучыць як нейкі аксюмарон, правда? Гучыць дзіўна, так, але логіка аўтараў вельмі прагматычная. Это сацыяльна-эканамічная сістэма, у якой этыка з'яўляецца базісам, а эканоміка – это только надбудова. І галоўны практычны інструмент тут – это безумоўны базавы даход. Але яны ж разглядаюць яго не проста як спосаб перамагчы беднасць ці нешта такое, так? Дакладна, базавы даход у Маханео – это літаральна метафізічны шчыт. Уявіце сабе, калі кожнаму чалавеку з нараджэння гарантованы мінімум для выжывання, ежа, дах над галавой, медыцына, у яго проста знікае гэты глубінны, жывёльны страх голаду і смерці. Ага. А мы ж памятаем, што страх і трывога – это галоўная ежа для тых самых энергетычных паразітаў. Вось. Прыбіраючы страх выжывання, грамадства проста перастае карміць дэструктыўныя сілы. Яно перакрывае ім кісларод. Слухайце, і вось тут, калі чалавек больш не мусіць прадаваць свой час проста дзеля кавалка хлеба, на першы план выходзіць тое, што аўтары называюць клубнай сістэмай. Для меня это была, мабуть, самая натхняльная частка ў сваёй крыніцы. Пра хобі. Так. Мы ж прывыклі думаць пра хобі як пра нешта неабавязковае, правда? Памаляваць на выхадных, патанцаваць увечары, проста каб расслабіцца после сапраўднай працы. А ў гэтай парадыгме хобі – гэта літаральна духовны трэнажор. Безумоўна. Тэкст там вельмі трапна спасылаецца на вучэнне індыйскага філосафа Раманы Махарші. Ён сцвярджаў, што натуральны базавы стан чалавечага розуму – гэта стан безумоўнага шчасця. І калі чалавек займаецца сапраўдным хобі, тым, што ён любіць усёй душой, ці гэта разьба па дрэву, ці стварэнне праграмнага кода, ці нават вырошчванне кветак, яго розум вяртаецца да сваёй крыніцы. Менавіта. У гэты момант знікае ўнутраны дыялог, знікае адчуванне часу, трывога. Чалавек становіцца такім сутворцам і пачынае вібраваць на той самай чыстаце тварца. То бок хобі – гэта спосаб рабіць тую самую ідэальную працу, якую ад нас чакае сусвет. Уся хаця сістэма, барацьба з унутранай агрэсіяй, базавы даход, развіццё праз хобі, яна ўрэшце вядзе да аднаго фінальнага стану. Яго крыніца называе словам «умаленне». І тут, мабуть, трэба растлумачыць гэты тэрмін, бо спачатку я падумаў, што гаворка пра сміренне, пра нейкую пакорлівасць лёсу ці абставінам. Не, тут вельмі важная лінгвістычная і сэнсавая дакладнасць. Аўтары катэгарычна супрацьстаяць паняццю пакорлівасці перад злом. Умаленне ў іх разуменні паходзіць ад слова «малы». Як дзіця. Так, гэта працэс, калі дарослы чалавек свядома набывае беструботнасць і чыстую дзіцячую радасць успрымання свету. Але пры гэтым, і гэта проста крытычна важна, ён не дурнее. Ага. Ён захоўвае ўвесь свой магутны аналітычны дарослы інтэлект. Ён цудоўна бачыць усю складнасць і нават жорсткасць працэсаў вакол, але рэагуе на іх не страхам ці агрэсіяй, а спакойнай усвядомленасцю і даверам да дасканаласці сістэмы. Што ж, давайте тады і паспрабуем сабраць усё гэта разам. Калі абагульніць эту інструкцыю па метафізічнай дэтаксікацыі згодна з Маханео, мы маем 3 выразныя крокі. Першы. Трэба прыняць як фундаментальную аксіёму, што свет дасканалы. Памылак няма, ёсць толькі нашы неправільныя рэакцыі. Згодна. Другі крок. Рэкадзіраваць свой унутраны стан. Замяніць таксычную балбатню ў галаве і агрэсію на унутранае маўчанне, каб проста перастаць быць ежай для паразітаў і не спаліць свае ўласныя засцерагальнікі хваробамі. Так, фізіка і энергетыца. І трэці крок. Актываваць свой патэнцыял праз сутворчасць, праз глыбокае пагружэнне ў хобі. Калі адкінуць усе складаныя тэрміны, то перад намі, вельмі прагматычнае кіраўніцтва па выжыванню ў свеце, які перапоўнены стрэсам і інфармацыйным шумам. Гэта інструкцыя аб тым, як захаваць сваю энергію і не даць сістэме сябе разбурыць. Выдатнае рэзюме. Гэта сапраўды дае зусім іншую перспектыву. І напрыканцы падумайце вось пра што. Это тое, што літаральна не дае мне спакою пасля азнаёмлення з гэтымі матэрыяламі. Калі наш самы высокі патэнцыял, наша сапраўдная здольнасць злучацца з тварцом і адчуваць абсалютнае шчасце раскрываецца менавіта праз нашы хоббі, а умоўны гарантаваны базавы даход – гэта той ідэал, які павінен нас вызваліць для гэтага. То, што тады? Ці не азначае гэта, што мы павінны ўжо сёння цалкам пераглядзець наша стаўленне да паняцця праца?
Магчыма, тое, што мы звычайна запіхваем на задні план і часта зняважліва называем сваім вольным часам, насамрэч і з'яўляецца нашай сапраўднай самай важнай місіяй у гэтым сусвеце. Спадзяюся, гэтае глыбокае даследаванне дало дастаткова кантэксту, каб паглядзець на звыклыя рэчы пад зовсім новым вуглом. Працягвайце шукаць сваю зелёную таблетку. Да сустрачы!